Я Паша. Я Віка. І сёння мы едзем у Цягніку. А куды мы выпраўляемся? Глядзіце ў гэтым відосе. А мы у Івацевічах. А выпраўляемся мы ў Жыровічы. Гэта штогадовая пілігрымка Івацевічы-Жыровічы, яна аднадзённая, і нам трэба пераадолець 42 кіламетры. Будзьце з намі на працягу гэтага ўсяго непростага шляху. І мы вам пакажам усе таямніцы падобных пілігрымак. У добры шлях і з Богам. З Богом. Что такое пілігрымка? Пілігрымка называецца так паломніцтва у каталікоў, хрэсны ход у праваслаўных і малітоўнае падарожжа ў пратэстантаў. Але сутнасць ва ўсіх канфесій яна адна. Гэта ісці да нейкіх месцаў, якія маюць духоўную значнасць, і не проста ісці, а маліцца, спяваць духоўныя песні. А ідзем мы ў Жыровіцкі манастыр. Жыровіцкі манастыр – гэта наша старажытная святая абіцель, дзе захоўваецца цудзейны абраз Маці Божай Жыровіцкай, якая з'явілася вельмі такім цудоўным чынам. І вось ужо амаль 500 гадоў людзі ідуць у Жыровічы дзеля таго, каб пакланіцца нашай святой нябеснай заступніцы і апякунцы. Ты ідзеш з мазалямі, стомлены, пад дажджом ці пад палаючым сонцам. Просто гэтыя ўсе цярпенні ты ахвяруеш Богу. І варта сказаць, што тыя, хто сапраўды ідзе з нейкім намерам у пілігрымку, іх малітвы ніколі не застаюцца непачутымі. Так было ў мяне, з чым бы я не ішла ў пілігрымку, з якім намерам. Заўсёды Бог чуе і пасля заўсёды адказвае на малітвы і прыходзіць супакой і нейкія адказы. Мы зараз знаходзімся ў вёсцы Була, на панадворку мясцовай царквы, якую ў 19 стагоддзі пабудавалі. Мы заўсёды тут праходзілі, вось 9 раз ідзем, заўсёды тут спыняемся, тут якраз поўдзень, і мы заўсёды тут абедаем. Пілігрымка для мяне, жыровіцкая пілігрымка – гэта частка майго жыцця ўжо, такая добрая традыцыя. Гэта для мяне такія нейкія асабістыя інтэнцыі часам. Канкрэтная маю інтэнцыя. Цяпер таксама дапамагае мне неяк так жыць, перажываць. Я люблю яе. Пілігрымка для мяне вельмі важная. Это як дапаўненне да асноўной рэлігійнай практыкі. Бо яна дапамагае з людзьмі паяднацца, з прыродай, паглядзець, як людзі жывуць на вакольных вёсках, і на гэты дзіўны свет паглядзець, які Бог стварыў. Пілігрымка для мяне, па-першае, это так як я першы раз у пілігрымцы, то новыя знаёмыя, цікава побывать там, где я ни разу не был, это в Жыровічах. Пілігрымка – гэта заўсёды маленькае жыццё. Мае пачатак, мае канец. І ў пілігрымцы канец звычайна бывае нейкая святая мэта. В прынцыпе, пілігрымка – гэта любое пабожнае месца. Да тых людзей, якія там жывуць, да той святыні, гэта перш за ўсё гэта пошук Бога у тых месцах і ў шляху. У партызанаўцы у нас такая традыцыя заўсёды піць бярозавік. Бяром 3-літровы слоік, ось на ўсіх, колькі нас ёсць, і так напіваемся.
стигнув небо бисом трясет, хороми твої над водами поставив. Ты робишь хмару колесницу себе, ходишь на крылах ветру. Ты чинишь ветры посланцами твоими и слугами твоими полымя огню. Стомленыя і шчаслівыя мы дабраліся да Журовіцкага манастыра. Паша, не хлусь, ты так ішоў хутка. Я уже плелась ззаду на 42-м кіламетры. Паша вельмі шпарка шоў. Але мы дабраліся. Слава Богу. Уже прылажылись да іконы і нікога не прымушаем паўтараць наш шлях, але завітаць сюды варта.